А 7:30 недзе пачалі званіць у домафон і ў дзверы. Некалькі, напэўна, десятых хвілін гэта все адбывалася. Потым у двары з'явілася група з балгаркай і са спецыяльным молатам для выбівання дзвярэй. Я адразу пачаў крычаць у вокны і пашоў адчыняць дзверы, каб толькі яны не пачалі тут пагром. Я адкрыл, яны зайшлі, рукі за спіну, тыры-пыры. Вот, там была силовая группа, як бы в камуфляжі, в обвесе, ну, їх потім відпустили, а потім слідчий комітет почав перетрус, мені показали постанову слідчого комітету, в якої було написано, що у Гарецького може знаходитися матеріали, дотичні до кримінальної справи по 342 артикулі, і вони поступово пішли по різних покоях. Вот, з собою привели двох студентів, які прописані на вулиці Кастричницкой 10 в одном из интернатов. Вот, может это юрфак, может это берахсемовцы некие. Ну, все были в масках, тому никто как бы не представлялся. И они поступово обошли абсолютно всю квартиру, зазирнули в кожную дырку, реально. Достали сметницу, залезли на балкон. А полный просто перетрус был, ну, просто тотальный. Вось. Ну, у нас было, мы не выключали, что ціск на баш може початися, тому була в домі нейкая мінімальна колькість техніки, її забрали, комп'ютери, телефони, дитячі, мої. Вось. Забрали нейкія дробныя грошы сямейныя, вось чамусьці іх абсалютна это было заточена, што любыя грошы забіраць. Таксама у мяне ў доме было некалькі кніжак, іх зацікавілі розных гадоў, але асабліва чамусьці вот Владимир Орлов, беларускі пісьменнік, да, мне падпісаў некалькі кніг свабоды, якія ён мне падпісаў іх літаральна вот тыдзень таму. Я учора принес их додому, поставил на полицию, хотел нават запостить в социальные сети автограф Орлова, але вот гэтай кніжкі чамусьці следчых зацікавілі в межах масавых беспарадкаў. Не ведаю, что тут як можа быць звязана, яны капалі максимально все, что можно забрать. Ну, мне показали постанову на перетрус. В постанове было написано, что криминальная справа расследуется по 342 артикуле. Это организация групповых дзеянняў, якія грубо парушаюць масавы парадак. Вось, ну, якім чынам я датычны да гэтай дзейнасці, тут цяжка сказаць, таму што ні Баш, ні я асабіста ніколі ў жыцці не падтрымлівалі ніякіх масавых беспарадкаў. Мы працуем выключна в межах нашага статуту, в межах канцэпцыі міжнароднай федэрацыі журналістаў. Мы працуем з нашымі сябрамі, нашай арганізацыі, журналістамі. Ну, мы рыхтаваліся ўжо ісці ў школу, але калі пачаліся гэтыя званкі, стала зразумела, што ніякай школы сёння не будзе. Але трэба аддаць даніну павагі. Следчыя не былі настроены палохаць дзяцей, яны наадварот, як бы я адразу, вот калі пачалося грукатанне ў дзверы, да, калі я пашоў адкрываць, рукі за спіну, я адразу сказаў, што настрой дзяцей і, ну, асцярожна, не трэба палохаць і гэтак далей. Мне падаецца, што яны вашлі ў становішча і яны дзяцей не палохалі. Ну, дзеці, конечно, плакалі, потому што ў іх забралі тэлефоны. Нават дзіцячыя тэлефоны, нават стары нейкі MP3 плеер быў просто забраны без разбору. Все под гребенку в пакеты. Ну, я падрыхтаваўся, што мне павезуць у следчы изолятор. Я апрануўся адпаведна, рыхтуючыся за таго, што прыйдзецца в халодных нейкіх умовах доўгі час праводзіць. Ну, ні для каго не сакрэт сёння ў Беларусі, што могуць затрымаць і павезці. Вот. Але потым яны сказалі, што мы вас не затрымліваем, вас выклікаюць, калі гэта будзе патрэбна.